Шановні сябры, у третьей части нашего аповеду про шляхетский род Чапских мы расскажем вам про графа Кароля Чапскага, чалавека, які напрыканцы 19 стагоддзя стаў мінскім гарадскім галавой і пакінуў яркі след у гісторыі нашага горада. І ёсць прыгожае супадзенне. Сёння, 15 жніўня, дзень нараджэння Кароля Чапскага, і менавіта ў гэты дзень выходзіць наша відэа пра яго. Мы спецыяльна не планавалі гэтую дату, але бывае, што мінулае само выбірае момант, каб загаварыць. І мы з радасцю дзелімся з вамі гэтым цудоўным супадзеннем. Наперадзе яшчэ больш цікавых старонак. У наступнай чацвёртай частцы мы распавядзём пра брата Караля, яго звалі Ежай Чапскі, чалавека з незвычайным лёсам і важнай ролі ў гісторыі нашых земляў. І яшчэ адна прыемная навіна. Наш канал дасягнуў 100 подписчиков. Ура, ура! Дзякуй вам, дарагія гледачы, за ваши лайки, каментары і падтрымку. Супольнасць аматараў забытыя старонкі гісторыі расце, і гэта натхняе нас ствараць новыя відэа, адкрываць новыя факты, вяртаць да жыцця забытыя імёны. Заставайцеся з намі, подписывайтеся на канал Вольга Яноўская, спасылка на наш канал будзе ў апісанні да гэтага відэа. Пішыце пытанні і каментары, мы вельмі рады вашай актыўнасці. Добрый день, шановные сябры. Сегодня протягиваем нашу размову про род графов Чапских. І сёння мы вам раскажам пра графа Кароля Чапскага. Тут мы бачым графіці на будынку на вуліцы Кастрычніцкай, якое было зроблена у гонары якраз таки нашага земляка Кароля Чапскага ў 2015 годзе. І з правай стороны мы таксама бачым барэльеф, аб якім потым яшчэ раз пагаворым. Чапский Кароль Ян Александр, годы жыцця 1860-1904. Старейший сын Америка Чапского и Эльжбеты Мейендорф. Был землеўласнікам, грамадскім дзеячам. Ён нарадзіўся у Станькове Мінскага павета 15 жніўня 1860 года. Атрымаў адукацыю ў нямецкай гімназіі Святой Ганны у Санкт-Петербургу. Затым скончыў імператорскі Дербцкі універсітэт, дзе атрымаў ступень кандыдата палітычных навук і статыстыкі. Пасля гэтага Кароль Чапскі паступіў на працу у Міністэрства фінансаў Расійскай імперыі. Хочу дакладніць, Дербцкі універсітэт гэта дзе? Это зараз город Тарту у Эстонии. Дякую. В 890 годзе, як уладальнік значнай нерухомасці ў Мінскай губерні, Кароль Чапскі быў выбраны прэзідэнтам, по-нашаму мэрам Мінска. Сучаснікі высока ацэньвалі яго здольнасці і дзейнасць. Яго паплечнік па мінскім сельскагаспадарчым таварыстве Эдвард Ваніловіч пісаў о Кароле Чапскім. Гэта быў чалавек незвычайных талентаў, энергіі, ініцыятывы, шырокага кругагляду, працавітасці і незвычайнай сілы. Ён разрываў сябе на часткі ва ўсіх кірунках. Пасля вясёлай ночы ў клубе досвіткам ён садзіўся на каня і імчаўся ў родавы маёнтак Станькаў у 5 мілях ад Мінска. А затым неадкладна вяртаўся ў горад, каб паспець на паседжанне гарадской рады і рэалізаваць тыя праекты, якія былі павінны забяспечыць развіццё і росквіт горада. За 10 гадоў прэзідэнцтва Каролю Чапскаму ўдалося змяніць Мінск з правінцыйнага губернскага гарадка з насельніцтвам каля 100 тысяч чалавек у сучасны еўрапейскі цэнтр. При Кароле Чапскім у Мінску былі добраўпарадкавана гарадская інфраструктура, умацаваны берагі Свіслачы і пабудаваны новыя масты. У тым ліку мост, які сёння злучае вуліцы Няміга і Максіма Богдановича. Выбрукаваны плошчы і вуліцы, пракладзены пад'язныя дарогі да цяжкадаступных месцаў. Павялічана колькасць крыніц з крынічнай вадой і пачата развіццё водаправоднай сеткі. Распрацаваны планы каналізацыі і пашырэння гарадской тэрыторыі. Праведзена санітарнае ачышчэнне горада, якое ўключала антыхалерныя мерапрыемствы і працу спецыяльнага санітарнага камітэта. Тут мы бачым гэта
Дом, палац Караля Чапскага, які стаяў на рагу Скопелеўскай падгорнай вуліц. Цяпер гэта вуліцы Чырвонаармейская і Карла Маркса. І нават мы калісьці там гулялі. Караль Чапскі надаваў асаблівую ўвагу сацыяльнай падтрымцы насельніцтва і ахове здароўя. От у час яго прэзідэнцтва былі адкрыты начныя прытулкі і танныя кухні для працоўных, бясплатныя амбулаторыі, створаны радзільны прытулак, шпіталі для прастытутак, дыспансер і аддзяленне дэзінфекцыі. У Станькаве ён заснаваў шпіталь з інфекцыйным аддзяленнем для мясцовых жыхароў цалкам за свой кошт. Тут мы бачым будынак мінскага грамадскага сходу. Гэта паштоўка і фатаграфія зроблена ў канцы 19 стагоддзя. У сферы адукацыі, культуры і спорта пры Чапскім быў дабудаваны гарадскі тэатр, сучасны нацыянальны тэатр імя Янкі Купалы. Адкрыта публічная бібліятэка. Заснаваны рамеснае вучылішча, другая жаночая гімназія, так званая Марыінская. Гандлёвая школа, нядзельныя школы. Таксама было створана гарадское таварыства аматараў спорту, што стала важным крокам у развіцці масавай фізічнай культуры. Пасля яго смерці была заснавана стыпендыя імя Караля Чапскага для самых здольных навучэнцаў гімназіі. І тут мы бачым з левага боку гэта, тады яшчэ гэта не быў, канешне, тэатр Янкі Купалы, ён называўся тады губернскі тэатр, мінскі губернскі тэатр. Гэта у канцы 19 стагоддзя фота зроблена. А з правага боку гэта сучаснае фота нашага тэатра. Караль Чапскі паслядоўна мадэрнізаваў гарадскі транспарт і камунікацыі. У 1892 годзе была запущена конка, першая конная трамвайная дарога, а пазней была створана паўнавартасная трамвайная сістэма. У 1894 годзе пабудавана першая гарадская электрастанцыя, якая месцілася паміж цяперашняй плошчай Перамогі і будынкам Белдзяржцырка. Я чытала, што няма ўжо яе. Няма. Адкрыта першая ў Беларусі тэлефонная станцыя агульнага карыстання. Упарадкавана вулічная сетка, з'явіліся афіцыйныя назвы вуліц і нумарацыя дамоў на таблічках паводле еўрапейскіх гарадоў. І гэта вельмі цікава, што можна было знайсці кожны дом, а раней як было? Увогуле не пісалі. Раней ішлі па шляху, як помнілі. Мінск перайшоў ад газавых ліхтароў і амнібусаў да электрычнага асвятлення і сучаснага транспарту. Караль Чапскі актыўна развіваў эканамічнае жыццё ў горадзе. Ён садзейнічаў пашырэнню гандлю з суседнімі губернямі. Па яго ініцыятыве быў створаны Тады ён называўся Ігуменскі. Чэрвенскі або Ігуменскі рынак. Ён існаваў да нядаўняга часу у Мінску. Як адзін з лідараў мінскага сельскагаспадарчага таварыства, Чапскі дабіўся будаўніцтва муніцыпальных скатабойняў на ўскраіне горада, якія месціліся па дарозе на Лошыцу. Арганізаваў сістэму ўзаемнага страхавання ад пажараў, дзякуючы чаму Мінскае сельскагаспадарчае таварыства стала галоўным страхавым цэнтрам і першая мясцовая арганізацыя, якая абараняла людзей ад фінансавых страт. І тут мы акурат бачым гэта дом номер 47 на Захарыўскай вуліцы, які Мінскае сельскагаспадарчае таварыства набыла у Караля Чапскага з 1898 года. Спачатку гэта сядзіба гэта Мінскага сельскагаспадарчага таварыства знаходзілася на Захарыўскай вуліцы ў доме Павлоўскага. У 1894 годзе Караль Чапскі ўзвёў на месцы старога драўлянага бровара мінскай мяшчанкі Рохлі Фрумкінай новы мураваны піваварны завод. Прадпрыемства было абсталявана па апошнім слове тэхнікі. Меўся паравы кацёл, машына, заторныя фільтрацыйныя чаны,
32 брадзільныя чаны, а таксама завод быў меў Мгм. одну з першых у Мінску электрычных сістэм. Піва выраблялі па нямецкай рэцэптуры. А завод уваходзіў у склад акцыянернага таварыства «Богемія». Было такое таварыства. Вырабляла піва. Мураваны будынак, узведзены Чапскім, захаваўся да нашых дзён і застаецца рэдкім прыкладам прамысловай архітэктуры канца 19 стагоддзя, які перажыў войны, нацыяналізацыю і перабудовы. Тут мы бачым сучаснае фота, якое зрабілі нашы валанцёры, спецыяльна хадзілі да завода Алівары і фатаграфавалі гэты прыўкрасны завод. У 1898 годзе Карл Чапскі прадаў сваю піваварню братам Лекертам, пасля чаго яна стала вядома як завод Лекертаў. У 1917 годзе прадпрыемства нацыяналізавалі і надалі яму назву «Піўзавод Беларусь». А ў 1994 годзе яно атрымала сучасную назву «Піўзавод Аліварія». З 2008 года стратэгічным інвестарам завода выступае Carlsberg Group. Тут мы бачым фатаграфіі піва, якое рабілі ў 90-х гадах. Гэта было піва, так і называлася, граф Чапскі. І Кароль Блунд. Мы знайшлі такія ілюстрацыі. І тут яшчэ мы бачым такая прыгожая фатаграфія завода Алівары і барэльеф, які быў усталяваны на сцяне гэтага завода, там акурат каля ўвахода у такая кавярня, як бы бар. паб. Паб, так. Атрымаўшы чын калежскага асэсара ў 1894 годзе, Карл Чапскі адмовіўся ад дзяржаўнага заробку і працягваў паляпшаць горад фактычна добраахвотна, бо вельмі часта фінансаваў праекты з уласных сродкаў. Яго энергія была велізарнай, але менавіта празмернае напружанне падарвала яго здароўе. У 1901 годзе ён падаў у адстаўку з пасады мэра, а 30 студня 1904 года памёр ад туберкулёзу лёгкіх у Франкфурце на Майне. Быў пахаваны ў Станькаве. Карл Чапскі быў жанаты з Марыяй Леантынай Францішкай Пуслоўскай. Яе гады жыцця 1870-1965. І пакінуў 4 дзяцей. Дочкі Фабіяна і Альжбета, а сыны Эмерик Август Войцех і Войцех Богдан Леон. І тут на фотаграфіі мы бачым Кароля Чапскага з дачкой Фабіяны, яшчэ малады такі тут. І тут мы на гэтым скончым трэцюю частку нашых апавядання. Мы спадзяемся, што яно было цікавае пра Кароля Чапскага. Дзякуем усім за увагу. Таксама мы шчыра дзякуем Михаілу Р. і Анатолію С. за пошук цікавых матэрыялаў фотаздымкаў па гісторыі рода графаў Гутен-Чапскіх. Таксама мы вельмі ўдзячныя нашым валанцёрам, якія зрабілі фатаграфіі, і нашаму навуковаму кансультанту Міхалу Несцяровічу. Мы гэта гісторыка-культурная грамадская ініцыятыва «Беларусь скрыжавання часоў». І тут вы бачыце спасылку на наш сайт «Забытыя старонкі гісторыі». Да скорай, хуткай сустрэчы!